Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами ў студыі Анастасія Аўдзевіч і гэта легенда пра кветку. Сёння у нас апошняя праграма мая і мы размаўляем пра кветку, якая усім знаёмая. Шмат людзей знаходзіцца ў такім захапленні ад яе, а хтосьці вельмі пакрыўджаны ёй. І гэта дзьмухавец, або па-руску адуванчык. Так, сёння мы размаўляем пра гэтае маленькае сонейка. Дарэчы, я вельмі люблю гэтую кветку, мне вельмі падабаецца колер, яна сонечная, яна прыгожая, яна духмяная. І я паспрабую вось гэтым усім з вами шчыра падзяліцца, і магчыма, у каго адмоўнае такое станоўленне да гэтай кветкі, ён будзе змяняць нейкія такія свае думкі наконт гэтай расліны. Вось, дзьмухавец. Назва пайшла ад дзеяслова дзьмуць, абдуваць, і менавіта звязана, канешне, з насеннем гэтай расліны. Увогуле у народзе эту жоўтую кветку як толькі не называюць: і пухлянка, і дойнік, і багаткі, і паветраная кветка, і алейная кветка, і градуніца, і габрэйская шапка, і нават рускі цыкорый. Калі мы паглядзім ужо на Еўропу, то там увогуле ёсць, пануе ангельская назва гэтай расліны dandelion. У ангельскую мову яна прыйшла з французскай і дакладна перакладаецца як ільвіны зуб. І ўсё гэта дзякуючы вось такой зубчатым такой вось форме лістоў. Вось такая цікавостка ёсць. Але у нас дзьмухавец па-беларуску, але і нават на тэрыторыі Беларусі ёсць і іншыя назвы. Так ці інакш яны сустракаюцца. Гэта пушнік. Канешне, гэта звязана з з'яўленнем такіх пушынак пасля таго, як кветка адцвітае. Адуй лысіну, таксама я нават такое чула. Гэта, таксама разумела ад чаго, да? Калі здуць усе пушынкі, то там нічога не застанецца сапраўды, чымсьці нагадвае лысіну. І, канешне, ёсць яшчэ назва такая беларуская малочнік, бо амаль ва ўсіх частках дзьмухавца утрымліваецца млечны сок. І кожная назва ўвогуле цалкам адпавядае гэтай кветкі. Я чамусьці вось прыгадала, калі пісала гэтую праграму, такую дзіцячую загадку. Вось яна з дзяцінства мяне ў галаве засталася: з малаком, а не каровушка, лётае, а не салавейка. І гэта дзьмухавец. Сапраўды, усё адпавядае, і расліна цікавая. Дзьмухавец увогуле ставіцца да сямейства астравых, або па-руску гэта гучыць як слажнацветныя. І, магчыма, вы нават не здагадваліся, што вось кожная гэта яго асобная такая кветка, як мы прызвычаіліся лічыць, гэта увогуле зусім не кветка. Гэта сапраўды цэлы кошык гэтых кветак, цэлая група, якая сабраная ў своеасаблівую кошык суквецці. Вось, і ў гэтым кошыку колькі ж там кветак. Вось калі дзьмухавец ужо адцвітае, мы бачым колькасць гэтых парашуцікаў, насення. І вось такая колькасць кветак і было ў гэтым кошыку. У сярэднім гэта ад 40 да 100, прыкладна так. Дзьмухавец, па-лацінску гэта тараксакум, афіцынале. Тараксакум, дарэчы, таксама у навукоўцаў два меркавання, адкуль такая назва. З аднаго боку, гэта ад арабскіх слоў, якія дакладна перакладаюцца як горкая трава. А другое ёсць меркаванне, што гэта ўжо грэцкія словы, якія казалі лячыць, супакойваць, лячыць хваробу вачэй. Нават так ёсць такое меркаванне. Вось, і афіцынале, гэта такі спецыфічны лацінскі эпітэт. Ён паходзіць увогуле ад слова лекавы або аптэчны, так, аптэка, афіцына. Вось, і сапраўды вельмі цікава, што гэтая расліна, якую мы лічым злосным пустазеллем,
Чаму я кажу, што у шматлікіх такіх грамадскіх мас адмоўнае такое станаўленне да гэтай расліны, так? Што гэтае пустазелле, яно не саступае па сваіх лекавых здольнасцях, па сутнасці нават жэньшэню. Вось. І сапраўды дзьмухавец называюць часам кветкай жыцця, бо ім можна лекавацца шмат і ўвогуле нават не лекаваць, а карыстаць як прафілактыку, проста карыстаючы ў ежу. Ці такое гэта супадзенне, ці гэта такі нейкі ключ, і ад якіх такіх дзвярэй давайце будзем разбірацца. І пачну я нашу такую вандроўку у таямніцу дзьмухаўца з хрысціянскай легенды, якая мне вельмі падабаецца. Дык вось, існуе такая старадаўняя легенда, якая распавядае нам пра тое, што аднойчы Найсвяцейшая Панна Марыя вырашыла пагуляць, паблукаць па палях, па лугах, па лесе, і пашукаць такую самую прыгожую кветку. І ўсё гэта было не калі-небудзь, а менавіта ў яе марыйны месяц у маі. Яна зладзіла такі шпацыр. І вось ішла яна аднойчы па парку і сустрэла там вельмі прыгожы чырвоны тюльпан. Яна пытае ў кветкі: «Дзе б ты хацела жыць больш за ўсё?» А тюльпан ёй адказвае: «Я б марыў жыць у аксамістай траве на лузе ля старадаўняга замку, каб прынцэса мною захаплялася і казала аб маёй казачнай прыгажосці». Марыя сумна паглядзела на кветку і павярнулася да ружы. І нават не паспела у яе нічога спытаць, як тая адказала: «А мне б хацелася расці і віцца па сцяне вось гэтага замку, менавіта тут, і каб у мяне была апора, і мне патрэбна такая дапамога, і каб ветрык быў вельмі ласкавы». Усё гэта распавядала ёй ружа. Пана устала слухаць гэтай кветкі і паспяшалася ў лес, дзе выявіла фіялку. Тая ёй кажа: «А я хачу жыць у лесе, як мага далей ад чужых вачэй. Няхай ручай будзе астужаць мае ножкі, а высокія дрэвы няхай будуць абараняць мяне ад яркага сонца». Потым панна размаўляла са сланечнікам, але яму хацелася грэцца толькі на сонейку, з архідэяй, але тая ўвогуле марыла толькі пра танцы. З нарцысам, увогуле ён нічога не адказаў, бо быў заняты такім самалюбаваннем у люстраванні вады. І доўга хадзіла Маці Божая па зямлі, размаўляла з кветкамі і шукала самую-самую. І вось аднойчы на лузе яна сустракае дзьмухаўца. Задаўчы пытанне, яна чуе адказ: «А я б хацеў расці там, дзе бегаюць і гуляюць шчаслівыя дзеці. Было б выдатна, калі б я рос нават пры дарозе, калі б дзіцё магло ісці, сарваць мяне ды падараваць сваёй маме. Я б хацеў расці і каля дарогі, і ў палях, і тыя, што заліты сонечным светам, і там, дзе свету ўвогуле амаль няма. Я гатовы расці нават дзесьці сярод камянёў. Ну і, канешне, пры двары чалавеку я таксама хачу з ім размаўляць, хачу паказваць гэты сонечны промень, які ў мяне ёсць. Галоўнае, кажа дзьмухавец, хачу прыносіць людзям радасць і шчасце. І пан даў мне для гэтага вось мой златы колер». Марыя так захапілася гэтай кветкай, яна паклала руку на кудравую галаву дзьмухаўца і сказала: «Ведаеш, ты мне так падабаешся, ты будзеш ад сённяшняга дня квітнець з вясны да восені і станеш самай каханай кветкай для ўсіх дзяцей. І я дазваляю цябе зазяць тысячамі маленькіх сонцаў, вось гэтымі тысячамі маленькіх дзьмухаўцоў. І няхай настрой у людзей падымаецца і адчуваецца радасць кожнага сонечнага дня, бо квітнець будзеш, калі будзе сонца». Вось так легенда нам распавядае
пра тое, як дзьмухавец стаў самай любай кветкай панны. І сапраўды ён дае нектар пчолам. Нам, дзяўчатам, дае кветкі на вянкі. Яго карэнні ды лісты лікуюць хворых. Мы ў нашых падарожжах захапляемся палянамі гэтых прыгожых жоўтых кветак. І гэта, мяне гэта натхняе. Гэта вельмі цікава, што вось гэты сэнс натхнення, усмешкі, радасці, шчасця, вернасці і адданасці, вось усе тыя словы, якія я пералічыла, гэта сэнс, які мае дзьмухавец у так званай мове кветак, язык цветов па-руску, так? Вось гэта сэнс кветкі, якая яна мае, якая несе праз усе вось такі фларыстычныя нават працы, і з цягам часу яна нават не змянілася. Дзьмухавец заўжды быў сімвалам вернасці, шчасця, усмешкі, сонейка і адданасці. Дзьмухавец гэта ж не толькі такая прыгожая расліна, гэта дзіўная расліна, бо не толькі захапляцца яе прыгажосцю можна, ды сонечнымі гэтымі кветкамі, сапраўды яе можна карыстаць, прыгатаваць, напрыклад, салацік, варэнне, віно, каву і нават мёд. Ёсць знакамітая кніга Рэя Брэдбері «Віно з дзьмухаўцоў». А, дарэчы, такое віно сапраўды існуе, гэта рэальна. І вось ён пісаў пра дзьмухавец, што гэта злоўленае і закаркаванае ў бутэлькі лета. Слоўленае і закрытае бутылкі лета. Гэта вось менавіта віно з дзьмухаўцоў. Дзьмухаўцы ўвогуле так прыгожа распавядаў пра гэта пісьменнік. І сапраўды, вось дзякуючы такім сваім шматлікім гаючым уласцівасцям, дзьмухавец сапраўды называецца кветкай сонечнай аптэкі. Я ўжо тут не буду так падрабязна супыняцца, але на яго лекавых уласцівасцях, але ўсё ж такі скажу, што ў дзьмухаўцоў ядомыя практычна ўсе яго часткі. Зеляніна дзьмухаўца гэта ўвогуле проста нейкая кладзесь вітамінаў. З кветак можна варыць варэнне. Дарэчы, віно з дзьмухаўцоў таксама не міф. З смажанага корня дзьмухаўца вырабляюць такі напой, які вельмі нагадвае каву. І прыгадаю вось часы Другой сусветнай вайны, калі нямецкія салдаты былі адрываны ад дому, а вось цяга да кавы была, то вось менавіта дзьмухаўцом яны там ласаваліся, пра гэта шырока распавядалася, і тады менавіта вось гэты напой з карэння дзьмухаўца ён увайшоў у моду, калі можна так сказаць, быў такой падбадзёрлівы такі напой, які замяняў людзям каву, і менавіта з гэтай нагады папулярызаваўся гэты напой вельмі значна па астатніх краінах. Цікава таксама, што дзьмухавец у якасці такой ежы выкарыстоўвалі заўжды кітайцы, але карысталі яго так шырока, што прыраўнялі яго нават не да кветак, а да гародніны. Вось так, у Кітаі дзьмухавец сапраўды гэта гародніна. У бельгійскім горадзе Ах з дзьмухаўцоў вараць піва. А таксама там ёсць знамениты такі паштет, у які таксама дадаюць дзьмухаўцы. А калі мы ўжо паразмаўлялі крыху пра яго ўласцівасці, ўсё ж такі вярнуўся да хрысціянскай такой тэматыкі, бо папулярызавалі харчавацца і лікавацца дзьмухаўцом сапраўды вось гэтыя аптэкарскія такія агародзікі, якія ствараліся пры манастырах. І людзі, якія жылі ў іх, таксама манахі, манахіні шырока карысталіся дзьмухаўцом і ведалі яго такія лекавыя ўласцівасці. І гэта такая адна старонка жыцця з дзьмухаўца, але існуе і іншая, я бы казала, такая маляўнічая. Бо ў хрысціянстве дзьмухавец адносіцца да адной з горкіх траў. І ён быў сімвалам мукі пана.
Менавіта з гэтай нагады ён шырока карыстаўся у выяўленчым мастацтве, вось у сцэнах распяцця, крыжавання, бо ўсім гэта было вельмі так добра разумела, не было такой нагады тлумачыць, чаму яго малююць, звязана з горыччу лістоў гэтай расліны. І я хачу прыгадаць адну карціну, адзін абраз, які мне вельмі падабаецца. Гэта Рафаэль, святое сямейства. Вось калі вельмі так уважліва прыглядзецца, то з левага боку побач з святым Юзафам мы пабачым досыць вялікі кусцік такі дзьмухаўцоў, дзе ёсць і кветкі, і тыя расліны, якія ўжо завязалі насенне. Вось так ён прыгожа вельмі трапіў на гэты абраз. Але калі мы кажам, што дзьмухавец у хрысціянстве з'яўляецца раслінай, якая сімвалізуе мукі пана, то мы павінны сказаць, што гэта такое вельмі такое станоўчае стаўленне. Гэта не сімвал некага такога гора. Не, гэта пра іншае. Гэта пра воскрэшэнне пана. Ведаеце, вось часам кажуць, што менавіта жоўтыя кветкі гэтай расліны, мы збіраем іх у вянкі. А што ж такое вянок? Гэта такі правобраз цярновага вянка, які Ісус насіў падчас свайго распяцця. Белае насенне дзьмухаўца, яна ўвогуле сімвалізуе чысціню, так, сімвалізуе яго васкрасенне і ў небашэсце, у шэсце вось на нябёсы. І гэты сімвалізм вельмі часта выкарыстоўваўся для усілення такой надзеі і веры ў вернікаў. Такая евангелізацыя ішла праз гэтую расліну. Таму дзьмухавец вельмі так адкрыта часам называлі кветкай жыцця. І магу паспрачацца, што тое-сёе вы пра гэту кветку жыцця нават і не ведалі. Дзьмухавец з'яўляецца такой адзінай раслінай, адзінай кветкай, якая ўяўляе 3 нябесных цела. Жоўтая кветка, яна сімвалізуе сонца. Белы пухнаты гэты шар, гэта ўжо луна, а вось насенне гэта зоркі. І вось такое сэнсаванне ёсць для мухаўца, толькі для яго. Цікава, што на дзьмухаўцах таксама гадалі, як і на рамонках. Ну, канешне, калі ёсць пытанне, здуваеш ужо дзьмухавец з малітвай. Гэта не толькі забабоны былі, просіш даць адказ, і калі ўжо насенне ўсё адляцела, галава гэтай кветкі кошак застаўся пусты, то адказ так. Калі штосьці з насення засталося, то, напэўна, не. Таксама пра сонечную аптэку, так, эліксір жыцця, бабуліна трава, невычэрпная, такая жыватворная сіла, якая ёсць у гэтай расліне. Шырока лікаваліся, тут не буду супыняцца, бо можна казаць шмат, але не рабілі нейкі такі спецыяльны лекі з дзьмухаўца. Не, яго проста шырока карысталі ў ежу. Такая была зялёная аптэка. Цікава тое, што адно суквецце дзьмухаўца яно дае да 200 вось гэтых маленечкіх кропелек насення, а ўся расліна дзьмухаўца можа даць аж 3000. І перш чым насення пападзе ў глебу, яно праносіцца ветрам нават некалькі сотняў кіламетраў. Нават ёсць такія даследаванні. Што ж яшчэ цікавага можна распавесці пра дзьмухавец? А тое, што ён бывае не толькі жоўты. На Каўказе можна сустрэць дзьмухавец з пялёсткамі пурпурнага колеру. На Цяньшані ёсць дзьмухавец ліловага колеру. А на тэрыторыі Кольскага паўвострава Расіі увогуле і расце дзьмухавец, які называецца белаязычкавы. Ён увогуле белы, толькі сярэдзінка там крыху жоўценькая. У яго можна там пабачыць. Гэта вельмі рэдкая расліна, вось гэты белы дзьмухавец, і яна занесена ў чырвоную кнігу
Расійскай Федэрацыі ў Беларусі такі дзьмухавец, на жаль, не сустракаецца. Гэта такая унікальная кветка. І калі мы кажам, што мы ўсе добра ведаем дзьмухавец, то трэба шчыра сказаць, што радзіма дзьмухаўца – гэта Еўропа. Генетычныя даследаванні навукоўцаў гэта сцвярджаюць. А вось дзесьці ў 17 стагоддзі невядома якім чынам, напэўна, ўсё ж такі гэта быў не вецер, а людзі, дзьмухавец трапляе у Паўночную Амерыку. Хутка вельмі распаўсюджваецца, прыжываецца там, і зараз ім там борацца, бо гэта інвазіўны для Амерыкі від. Для нас у Еўропе гэта прыродны від. Ён тут зарадзіўся як расліна, так? А для Амерыкі інвазіўны, прывазны. І вось гэты факт мне таксама вельмі натхняе. Гэта паводле легенды распавядае нам пра тое, што Маці Божая гуляла дзесьці здесь, па нашых краях, а не ў Амерыкі. І захаплялася кветкамі менавіта тут. Цікава таксама, што ў Еўропе ёсць свята. Яно адзначаецца 13 мая і называецца гэта Сусветны дзень дзьмухаўца. Раней яго святкавалі, канешне, вельмі так значна. Я гэтым цікавілася. Цікава было тое, што вось ёсць такі сведчанні у Францыі, у невялікіх нават гарадках падчас святой імшы асвячаліся гэтыя дзьмухаўцы, і потым з іх гатавалі усялякія стравы, нейкія салацікі і так далей. І сапраўды, калі паглядзець на кухню Францыі, то нідзе як там дзьмухавец шырока карыстаўся ў ежу. У якіх толькі стравах мы не знаходзім вось ужыванне дзьмухаўца. Гэта былі і супы, і закускі, і ў сыры дадавалі, і варэнне, і пеклі хлеб дзьмухаўцоў, ставілі віно і, канешне, лікёр. Але, як я ўжо казала, на працягу шмат якіх гадоў дзьмухаўцы падвяргаюцца крытыкі. Асабліва дрэнную рэпутацыю яны атрымоўваюць ад домаўладальнікаў, якія імкнуцца падтрымаць такі бездакорны газон. Так, гэта расліна адносіцца у нас да пустазелля. На самой справе дзьмухаўцы і з'яўляюцца пустазеллем, гэта людзі ўжо іх так аднеслі. Але калі паглядзець з боку экасістэмы, экалогіі, то яны адыгрываюць вельмі вялікую і значную ролю. І, па-першае, трэба звярнуць увагу на тое, што дзьмухавец, ён з'яўляецца такой крыніцай нектара для пчол і іншых апыляльнікаў. Можете са мной паспрачацца, канешне, але звярну ўвагу на тое, што часам бывае халодная вясна, часам ранняя, часам позняя. Тыя ці іншыя расліны, мы кажам, у гэтым годзе там не надта прыгожа квітнелі, не ведаю, там бэз, кусты бэзу былі не надта буйныя ці штосьці іншае. А дзьмухаўцы, яны квітнеюць заўжды. Дык вось, насекомым апыляльнікам таксама трэба чымсьці харчавацца. Тыя ці іншыя расліны, яны прыстасоўваюцца да прыродных кліматычных умоў, а дзьмухаўцам усё добра. І калі тое ці іншае дрэва там ці кветка ці куст не квітнее і пчолкам недзе будзе харчавацца, заўжды ёсць дзьмухаўцы, якія іх накормяць. Таму дзьмухавец для экасістэмы гэта выключная такая расліна. Цікава яшчэ і тое, што яны вельмі, як кажуць у народзе, жывучыя, так? Да, велізарная здольнасць да рэгенерацыі. Нават маленькі такі кавалачак караня, які быў дзесьці пакінуты ў глебе, можа прывесці да таго, каб дзьмухаўцы аднавілі ўсю сваю папуляцыю. Цікава яшчэ і тое, што дзьмухаўцы – гэта індыкатарная расліна. Яны абіраюць глебы з нізкім утрыманнем кальцыя і досыць высокім утрыманнем калія. Таму зразумела, што ёсць мясціны, дзе дзьмухаўцоў не шмат. І гэта вось менавідна іх такая асаблівасць. Дзьмухаўцы, канешне, і расліны каланізатары.
бо яны заўваёўваюць усё туды, куды толькі можа даляцець іх насення, адваёўваюць новыя тэрыторыі, дзе якія пажары былі першых, хто там з'явіцца, амаль што гэта будуць дзьмухаўцы. І вельмі цікава, што насенне іх можа захоўвацца ў такім жыццяздольным стане амаль да 10 гадоў. Ну і пра тое, што пераносіцца на сотні кіламетраў ад расліны, я ўжо распавядала. Але апошнім часам я чую такое, што вось, мол, дзьмухаўцы, іх так шмат стала, і нікуды ад іх не дзенешся, і іх усё больш і больш, і з імі там не спрачаюцца, некую барацьбу людзі вядуць і гэтак далей. Але тут таксама ёсць велізарная цікавостка і ў тым, што дзьмухаўцоў ўсё больш і больш, як з імі там не спрачаюцца, не бораюцца, а іх ўсё больш і больш. Ёсць вельмі просты адказ. Бо дзьмухавец вельмі добра расце ва ўмовах павышанага ўтрымання вуглекіслага газу. Ён вельмі выдатна нарошчвае біямасу, і чым больш вуглекіслага газу, тым больш ён вырабляе жыццяздольнага насення, калі можна так казаць, вырабляе. Вось. Таму гэты факт тлумачыць, чаму дзьмухавец, напэўна, ўсё ж такі дачакаецца таго моманту, калі стане самай канкурэнтна здольнай і шырока распаўсюджанай раслінай, напэўна, на ўсей нашай планеце. І гэта будзе звязана менавіта з павелічэннем утрымання вуглекіслага газу ў атмасферы. Таму тое, што дзьмухаўца ўсё больш і больш, ён ўсё больш моцны і жыццяздольны, гэта з-за людзей. Гэта мы так зрабілі, павысілі утрыманне вуглекіслага газу ў атмасферы. Што ж яшчэ распавесці? Я ўжо шмат разоў казала, што ў той ці іншай кветкі заўжды ёсць такі прыхільнік, аматар. Калі я распавядала там пра календулу, вось, то я казала, што гэта была любая кветка святой Хільдэгарды. Калі я распавядала, напрыклад, пра стакроткі, то распавядала пра Маргарыту Валуа і шмат іншых раслін, якія сярод людзей маюць такіх прыхільнікаў. З апошніх праграм нават барвенак, гэта мы казалі пра Руссо, то, канешне, і дзьмухавец меў свайго прыхільніка, і гэта быў Гёте. Сапраўды вялікі нямецкі пісьменнік Вольфганг Гёте вельмі любіў дзьмухаўцы, але і любоў яго была вельмі незвычайная, бо апроч знешняга выгляду, які яму падабаўся, ён карыстаў іх у ежу і вельмі іх любіў. Калі яго пыталі, як ён дажыў да 84 гадоў, быў такі у цвярозым стане, розум яго быў ясны, ён казаў, гэта ўсё дзякуючы дзьмухаўцам. І ён кожны дзень амаль карыстаў такі салацік. Рэцэпт яго вельмі просты. Для Гёте салат рабілі так: да дзьмухаўцу дадавалі веснавую зеляніну, тая, якая была, абавязкова варылі яйкі, трохі солькі, трохі перчыку і уводзілі ў гэту сумесь паў цэдры лімона. І вось гэты салат Гёте вельмі любіў, шырока яго распаўсюджваў сярод сваіх знакомых, слава шла пра яго досыць хутка. І тым самым, калі пытаюць, якая ж любімая кветка была ў Гёте, кажуць, дзьмухавец, з нагады салату. Вось. Калі мы яшчэ кажам пра дзьмухаўцы, абавязкова трэба такі ўстойлівы выраз успомніць, так, кажуць, Божы дзьмухавец, Божы адувальчык. Гэта такое устойлівае ўжо спалучэнне, так, іранічны такі фразеалагізм. Ён больш распавядае нам, усе мы ведаем пра такіх безабаронных людзей, гэта па-першае, а па-другое, пра людзей такога старога ўжо ўзросту. Адкуль гэта ўвогуле пайшло? Мы ўсе бачылі, як выглядае ўвогуле дзьмухавец. Па-другое, мы все ведаем, што у людзей сталага ўзросту галава ўжо сівая, белая, валасы ўжо недоўгія, яны сапраўды чымсьці знешне нагадваюць
дзьмухавец. Ну якія сталыя людзі ўжо. Яны ж безабаронныя, незляслівыя, добрыя. І вось гэты выраз Божы адуванчык у сэнсе безабароннага чалавека, ён шырока увайшоў, стаў такім ідыяматычным выразам у нашым жыцці. Але цікава, што гэты ж выраз ёсць і ў Еўропе, але там кажуць, што гэта не Божы дзьмухавец, як у нас, а кажуць, што вось манаская галава. І сапраўды, калі паглядзець на дзьмухавец ужо без насення, то чымсьці нагадвае гэтую лысіну, вось галава манаха, кажуць. Але сэнс той же самы, безабаронны, добры, лагодны чалавек. Шчыра кажучы, я хацела яшчэ адну маленькую хрысціянскую легенду вам прыгадаць. Вельмі ту караценька. І яна таксама пра дзьмухаўцоў. Дык вось, аднойчы Бог паглядзеў на людзей вясной, і ён зразумеў, што яны, сустракаючы вясну, аднаўленне, новае жыццё, Вялікдзень прайшоў, радуйцеся, яны сустракаюць гэтую вясну і зусім не ўмеюць радавацца. Ён назіраў за імі, знерваваўся нават і задумаўся, штосьці трэба такое зрабіць з людзьмі, падараваць ім штосьці такую, некую такую магчымасць, каб яны адчувалі радасць ад гэтай вясны. Не толькі нейкі смутак вось гэтага быту, штодзённасці, не, менавіта радаваліся. І тады ён вырашае паслаць на зямлю мільёны сонечных праменькоў, сонечных зайчыкаў, якія падалі на траву, ператвараліся ў мільёны маленькіх сонейкаў дзьмухаўца. І людзі, бачыўшы гэтыя кветкі, яны міжволі усміхаліся, адчувалі сябе шчаслівымі. І менавіта з нагады Пана Бога з тых часоў, як распавядае нам гэтая легенда, дзьмухаўцы растуць амаль усюды і даруюць нам шчасце і добры настрой. Таксама, каб неяк так яшчэ гэта ўзмацніць, я згадаю такія радкі, бо у Бібліі ёсць такія словы: «Ибо невидимое Его, вечная сила Его и божество от создания мира через рассматривание творений видены». Гэта пасланне да рымлянаў. І сапраўды гэтыя радкі, яны падштурхоўваюць нас, людзей, больш звяртаць увагі на прыроду, больш імкнуцца разумець Божыя планы і Божае стаўленне да нас праз тварэнне Пана Бога. Вось на такой натхняючай ноце буду з вами развітвацца. Пабачымся з вами ўжо летам. З вами ў студыі была Анастасія Аўдзевіч. З Богом! Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч.